Припынак. Пункт падрыхтоўкі вагонаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст-Сельбуд. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припынак. Брэст-Сельбуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чырвонагвардзейская. Припынак. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новосельская. Припынак. Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Радужная. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припынак. Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бярозаўка. Припынак. Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кіеўская. Припынак. Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Припынак. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Припынак. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припынак. Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак.